Гады ідуць, але заробкі топчуцца на месцы. Зніжаліся ў лютым, аднаўляліся ў сакавіку, потым зноў падзенне ды рост. У траўні сярэднія выплаты паводле Белстату склалі амаль 944 рублі на месяц. Найбольшы рост на Гомельшчыне і Віцебшчыне. Да запаветных по 500 засталося каля $30. Зарплата у меня 9,5? Ну. У меня даже больше. 300 рублей. А як у нас у совхозе 100 рублей, самое большое. Бывает 150. Что хутчэй расце, заробак ці кошты в магазине? Ой, ну конечно цены, о чем вы говорите? Наверное, из-за того, что политика неправильная у президента, он делает все только для себя, под себя зажимает, не дает людям зарабатывать. Раньше люди зарабатывали свободно. Самы вялікі заробак традыцыйна трымаюць айцішнікі. А вось антырэйтынг узначальвае сельская гаспадарка. Менавіта там, а яшчэ ў сацыяльнай галіне чыноўнікі вымушаныя ісці на штучнае павышэнне заробкаў. Держава не збіраецца іх выплачваць, держава збіраецца іх выціснуць з кіраўнікоў прадпрыемстваў. А якім чынам? Ёсць толькі адзін чын, якім можна падвышаць заробкі. Это падвышаць прадукцыйнасць працы. І тут замкнёнае кола. Прадукцыйнасць працы ніяк не павысіць без сістэматычных інвестыцыяў у тэхналогіі прадпрыемства, бо любое абсталяванне старэе і патрабуе замены, а дарагой прадукцыі ніхто не купляе. А вось што замінае інвестыцыям? У нас няма нармальнай правовой сістэмы. Інвестары не адчуваюць сябе абароненымі. Вось, і ў першую чаргу, калі чалавек хоча прыйсці сюды ў Беларусь з грашыма, ён павінен ведаць, што гэтыя грошы ў яго не адбяруць. А ў нас гэта робіцца запросто. Дык што ж атрымліваецца? Без інвестараў, якія бягуць ад нашай краіны, няма прадукцыйнасці працы, а без прадукцыйнасці і сапраўдных заробленых заробкаў. У нашу краіну і не ўкладаюць замежнікі, заўважае эканаміст Леў Марголін. Паводле адмыслоўца, галоўная мэта Лукашэнкі сёння захаванне асабістай улады, што супярэчыць любым эканамічным паляпшэнням. Тут можа ўсё скончыцца, як некалі скончылася з Гарбачовым. Вось, калі будзе нейкая такая вольніца. Таму Лукашенко не можа сабе гэта дазволіць. А вось да чаго прыводзяць дырэктыўныя захады большасць беларусаў і без таго добра ведае. Крызіс 2010-11 гадоў, падагрэтая інфляцыя, чэргі ў абменніках і непрадказальны курс рубля. Вынік дэвальвацыя. Адной з прычынаў тае напасці эканамісты называюць менавіта дысбаланс паміж ростам заработнай платы і вытворчасцю працы.